Вітаю вас, паважанае спадарства. Мяне завуць Марка Кінчыц. Я вучуся ў дзяржаўнай установе адукацыі сярэдняя школа нумар 40 горада Магілёва ў 7 А класе. Вашай увазе я прадстаўлю верш Алеся Ставера «Журавлі на палесе ляцяць». Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумею цяпер, чаму звыры журавлі на палесе ляцяць. Што ім тыя пагоды паўднёвыя, што ім пышны платанавы рай, калі клічуць іх далі сасновыя і азёрны рабінавы край. Сакавітая пожні можная, не заменіш нічым і нідзе, і зямлю, дзе сцяжыначка кожная, у прыветлівы двор правядзе. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, чаму звыры журавлі на палесе